З'явіліся фота і відэа палітвязня і былога прэтэндэнта на пасаду прэзідэнта Віктара Бабарыкі. Іх у калоніі зняў праўладны блогер Раман Пратасевіч. Вестак ад палітзняволенага не было з лютага 23-го году. Пры якіх абставінах і на якіх умовах адбылася сустрэча Бабарыкі і Пратасевіча, невядома. На фота і відэа відаць, як Віктар Бабарыка нешта піша на паперы. Пратасевіч патлумачыў, што прывёз Бабарыку ў Наваполацкую калонію нумар 1 лісты ад родных і забраў ад яго ліст у адказ, а таксама запісаў ягоны відэазварот да сваякоў на волю. Каб яна вырасла цудоўнай дзяўчынкай, падобнай да цябе, звяртаецца Бабарыка, пэўна, да дачкі і ўнучкі, якія жывуць за мяжой. Сам відэазапіс абрэзаны. Палітвязень на відэа таксама кажа, што любіць іх. Мы не публікуем відэазвароту з этычных меркаванняў. Віктар Бабарыка адбывае пакаранне ў калоніі нумар 1 Наваполацку. Ён быў асуджаны Вярхоўным судом на 14 гадоў пазбаўлення волі ў калоніі ўзмоцненага рэжыму. Вядома, што ў ноч з 24 на 25 красавіка 23 году Віктара Бабарыку ў стане сярэдняй цяжкасці даставілі ў аддзяленне хірургіі Наваполацкага шпіталя з вадкасцю ў лёгкіх. Была інфармацыя, што перад тым яго пабілі. Таксама вядома, што палітвязня змяшчалі ў памяшканні камернага тыпу і шыза. Паплечнікі Віктара Бабарыкі, якія надалей ведуць яго тэлеграм-канал, адрэагавалі на ягоны выхад з рэжыму інкамунікада словамі «Віктар Бабарыка жывы».